Прывітанне, вы на канале Гродно 1127 і сёння мы падрыхтавалі для вас новае відэа, якое будзе прысвечана возеру юбілейнае. Якую гісторыю можна распавесці пра гэты вадаём, спытаеце вы? Сапраўды, гэта не каложа ці гродзенскія замкі, якія маюць багатую гісторыю. Але і пра юбілейку мы можам распавесці некалькі цікавых фактаў, ды паказаць вам рэдкія кадры, якія вы наўрад ці бачылі. Таму стаўце падабайку, падпісвайцеся на наш канал і мы пачынаем. Яшчэ ў пачатку мінулага стагоддзя ніякага вадаёма на гэтым месцы не існавала. Недалёка ад вёскі Чыхаўшчызна было поле, праз якое працякала рака Ласасянка. А возера юбілейнае гэта штучны вадаём, які з'явіўся ў канцы 1960-х гадоў. А ці ведаеце вы, чаму возера, а дакладней вадасховішча, называецца юбілейнае? Яго адкрыццё было прымеркавана да 50-гадовага юбілея кастрычніцкай рэвалюцыі. Афіцыйна возера адкрылі 12 жніўня 1967 года. І гэта было сапраўднае тэатралізаванае мерапрыемства на вадзе, у якім быў і старажытна-рымскі ўладар мора Нептун, які з'явіўся не з вады, а з паветра. Крыццё, як і павінна быць, прыбыў цар мора Нептун. На гэты раз ён чамусьці з'явіўся не з дна марскога, а з паветра. Таксама па возеры праплылі 12 чоўнаў з ваярамі, а ў ваду з пірса закінулі выяву вялікага судака. Вадзісь, рыбка, вадзісь, вялікая і маленькая. Цікава, што сярэдняя глыбіня возера 1 і 2 метры, а максімальная 5. Судакі часцей жывуць у глыбакаводных вадаёмах, таму на Гродзеншчыне толькі на юбілейцы і ў Нёмане можна вылавіць гэтую рыбу. Дарэчы, гэты пірс на юбілейным выкарыстоўвалі і пазней. У 1970-х гадах там працаваў рэстаран на вадзе. Ці ёсць у вас здагадкі, як называлася гэтая установа? Усё даволі проста, яго назвалі паплавок. Яго можна ўбачыць вось на гэтым здымку, за жанчынай, якая толькі што скупнулася ў возеры. Яшчэ ў 1970-х гадах на тэрыторыі побач з возерам гродзенцы пачалі будаваць лецішчы. Дачнікі неаднаразова канфліктавалі з арганізатарамі кінапаказаў, якія ў летні перыяд арганізоўваюць недалёка ад возера апошнія гады. Прычынай канфліктаў быў моцны гук, які транслююць праз калонкі. Таксама цікава, што юбілейка стала месцам, дзе штогод арганізоўваюць свята вадохрышча. Каля ратавальнай станцыі падрыхтоўваюць купель, усталёўваюць намёты для перапранання, ды арганізоўваюць палявую кухню. Побач з юбілейкай размяшчаецца былы аэрадром Караліно. Пра яго ў нас ёсць асобнае відэа, таму паглядзіце, калі яшчэ не бачылі. А калі вам спадабалася гэтае відэа, то не пашкадуйце падабайку і падпіскі на наш канал. Таксама сачыце за намі ў Тэлеграм і Інстаграм, дзе мы распавядаем яшчэ больш цікавостак з гарадзенскай гісторыі.